Акунуцца ў свет спорту пачатку мінулага стагоддзя, пазнаёміцца з імёнамі першых айчынных чэмпіёнаў, чые дасягненні ляглі ў аснову перамог і сталі вядомымі далёка за межамі Беларусі, пабачыць асабістыя рэчы спартсменаў сучаснасці. Такой магчымасцю могуць скарыстацца наведвальнікі музея. На выставе прадстаўлены рэканструкцыі спартыўнай моды канца 19 стагоддзя, прадметы спартыўнага інвентара, копіі дакументаў і фатаграфій таго перыяду часу, элементы гарадскіх гульняў. Наша краіна таксама вельмі цікавіцца спортам. У апошні час вельмі вялікая ўвага ў нашай краіне удзяляецца спорту. Шмат людзей займаюцца тым ці іншым відам спортаў. І таксама некаторыя людзі балеюць. Той, хто не гуляе ў які-небудзь від спорту, той хварэе за нашу нацыянальную зборную, глядзіць якія-небудзь гульні. Усім таксама цікава ці той, ці іншы від спорту. Таму я думаю, што выстава будзе цікава шырокаму колу наведвальнікаў. Акрамя таго, экспазіцыя «Спорт падарожжа ў часе» змяшчае шэраг інтэрактыўных пляцовак. Тут можна праверыць свае сілы ў гульні ў кікер альбо настольны футбол, сфатаграфавацца з экспанатамі. Як пераемнасць пакаленняў, на выставе прадстаўлены фрагменты экіпіроўкі сучасных спартсменаў, плаўцоў, бегуноў, легкаатлетаў. Некаторыя прадметы з асабістых калекцый. Одни из самых интересных предметов нашей выставки представлены в этих двух витринах. Здесь представлены майки наших призеров Олимпийских игр Алексея Айдарова и Дарьи Домрачевой с их автографами. В следующей витрине представлены предметы также наших олимпийских чемпионов. Булава Марины Лобач, первой нашей олимпийской чемпионки по гимнастике. Также копии фотографий с автографами наших биатлонисток и предметы Элины Зверевой и Анны Шубинок. Выстава арганізавана супрацоўнікамі Маладзежынскага музея сумесна з Нацыянальна-гістарычным музеем Рэспублікі Беларусь. Менавіта адтуль прывезены прадметы, якія распавядаюць пра спорт 20-го стагоддзя. Варта адзначыць, што здзейсніць спартыўнае падарожжа ў часе магчыма будзе да 27 кастрычніка. Алеся Ушакова, Алексей Андрэеўскі, МКТБ.